Канапацкая паручылася за пачобута. Калі чакаць адкрыцця памежнага пункту з Польшчай у Баброўніках, што перадала беларусам з турмы Марыя Калеснікава і як улады Менску плануюць ачысціць цэнтр гораду ад аўтаў. Цягам на бліжэйшай гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі чацвярга. Для вас працуе Ліз Залеўскі, вітаю шчыра. І калі вам бяспечна, прашу паставіць лайк нашай трансляцыі, тады больш людзей пабачыць навіны па-беларуску і без цэнзуры. Праца офісу ў Вільні па падтрыманні беларусаў працягваецца, заяўляе Святлана Ціханаўская, пасля пастановы літоўскіх уладаў скараціць ейную ахову. Як далей будзе працаваць офіс Ціханаўскай, застанецца ў Літве ці зменіць прапіску, высвятляў Ян Федаровіч. Сотні, як вядома, што офіс Святланы Ціханаўскай часткова перайшоў на дыстанцыйны рэжым працы. Мы з камандай будзем і далей змагацца за вызваленне палітзняволеных, адстойваць інтарэсы беларусаў і прыцягваць міжнародную увагу да праблемаў у Беларусі. Якія б цяжкасці не ўзнікалі, мы працягваем працу. Нягледзячы на любыя выклікі, ніякія перашкоды нас не спыняць. Мы тут і працягваем дзейнічаць. Прыпыненне працы адбылося пасля таго, як Літва пастанавіла зменшыць узровень фізічнай аховы Святланы Ціханаўскай. Раней за бяспеку кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету адказвала служба аховы кіраўніка Літвы. Цяпер гэтым зоймецца бюро крымінальнай паліцыі. За гэты год змяніўся палітычны клімат вакол Ціханаўскай і ейнага офісу, а таксама стаўленне грамадства да яе ў пытаннях ліцвінізму. Як мы глядзім на нашу гісторыю сярэднявечча і да ўсіх скандалаў вакол ейнага мужа, які хоць і быў шчасліва вызвалены, але пачаў ствараць пэўныя праблемы тут, у Літве. І яшчэ факт, што ейны прэзідэнцкі тэрмін, калі б яна была абраная прэзідэнткай Беларусі, ужо скончыўся. Адбыліся чарговыя несвабодныя выбары, таму як яна яшчэ можа лічыцца прэзідэнткай элект. Паводле выдання ЛРТ, выдаткі на офіс Ціханаўскай каштавалі Літве €1 000 000 на год. Гэта ўключала ахову ўнутры краіны і за мяжою, аўтамабілі суправаджэння, утрыманне месца пражывання, карыстанне VIP-тэрміналамі ў аэрапортах. Калі нават гэтай некія выдаткі ёсць, але вельмі шмат і таксама Літва карыстае з гэтага, таму што у нас ёсць і статус Ціханаўскай, і магчымасці сустракацца з лідарамі света, і таму я бы так гэтыя грошы не лічыў зашмат, і это сапраўды мала ў параўнанні з тым, сколькі дае беларуская супольнасць у Літве. У літоўскім палітычным мейнстрыме цяпер гучаць розныя меркаванні наконт далейшай працы офісу Святланы Ціханаўскай. Са словаў спікеру Сейму Йозаса Олякаса, Вільня не адмаўляецца ад палітычнага падтрымання беларускіх дэмакратычных сілаў. А вось былы міністр замежных справаў Габрыэлюс Ландсбергіс мяркуе, што пастанова пра змену ўзроўню аховы можа прымусіць Ціханаўскую ды ейную каманду пакінуць Літву. Думаю, что это еще один такий приклад вельми кепської комунікації литовських політиків, литовського ураду. І каб повідомлення про ці зміни були комуніковані загадзя і належним чином, то, магчыма, і не було б гэтага, можна сказати, скандала, який от ми зараз маємо. Аднак Андрэй Казякевіч падкрэслівае, што праца палітычнай структуры, якая існуе ў Вільні з 2020-го, адновіцца неўзабаве, як будзе прызначаны новы рэгламент. Прадстаўнікі офісу гэтаксама называюць прыпыненне фізічнай працы часовую захадай. Ян Федаровіч, Белсат. І літаральна некалькі гадзін таму Еўрапарламент прыняў гэтым разам трывожную рэзалюцыю датычна нашай краіны. Еўрадэпутаты бальшынёй галасоў заклікалі Раду ЕС уніфікаваць санкцыі, прынятыя датычна Расіі, з іншымі краінамі, у тым ліку Беларусю, якія падтрымліваюць Крэмль у вайне супраць Украіны. Чым пагражае такая уніфікацыя Беларусі і грамадзянам нашай краіны, якія апынуліся за мяжой праз 10 хвілінаў, абмяркуем у студыі Белсат з аглядальнікам Віталём Цыганковым. Тым часам чалец дзяржаўнай камісіі вяртання Ганна Канапацкая гатовая дапамагаць вызваленню Анджэя Пачобута. А крыніцы ў польскім урадзе кажуць, што вызваленне палітзняволенага журналіста адзін з чыннікаў, які можа паспрыяць адкрыццю дадатковых пунктаў пропуску на польска-беларускай мяжы. Владзіслаў Корсак з падрабязнасцямі.
Ганна Канапацкая паведаміла выданню «Жэчпосполіта», што гатовая быць паручальніцаю ў справе вызвалення Анджэя Пачобута. Мы звярнуліся да яе па удакладненні ад імя польскага тэлебачання. Я не могу рассказать, мне голоса нет. Блин. Напярэдадні Беларускай асацыяцыі журналістаў стала вядома, што Анджэя Пачобута яшчэ 23 жніўня змясцілі ў памяшканне камернага тыпу на 6 месяцаў. Ён не атрымлівае ні рэчавых, ні харчовых перадачаў. У сваю чаргу старшыня Саюзу палякаў у Беларусі Анжэліка Борыс змагла сустрэцца з Анджэем Пачобутам у канцы верасня. Яна адзначыла, што агульны стан здароўя журналіста пагоршыўся, ён схуднеў, мае высокі артэрыяльны ціск і прыступы арытміі, а таксама перанёс аперацыю ў выдаленні фурункулаў. Справа аднаго з лідараў польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута адзін з кутніх камянёў польска-беларускіх адносінаў. Гэта чалавек, гэта журналіст, у якога вялікія сувязі з калегамі ў Польшчы. Ён стаў такім сімвалам чалавека, які змагаецца супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі, сімвалам чалавека, які хоча імкнецца развіваць польскую культуру ў Беларусі. Крыніцы выдання «Жэчпосполіта» паведамляюць, што польскі ўрад можа прыняць пастанову наконт адкрыцця закрытых раней дадатковых памежных пераходаў з Беларусю. Аднак толькі пры выкананні рэжымам Лукашэнкі тых жа самых умоваў, што ставіліся пры поўным закрыцці польска-беларускай мяжы ў верасні. Гэта спыненне міграцыйнага крызісу, супраца ў расследаванні забойства польскага жаўнера і, уласна, вызвалення Анджэя Пачобута. Як бачым, рэжым Лукашэнкі з выкананнем гэтых умоваў не спяшаецца, у выніку чаго Польшча можа ізноў закрыць мяжу цалкам. Пытанняў вельмі шмат. Самае галоўнае – гэта у эканамічнай мэтазгоднасці. Другое пытанне – гэта супраца з Масквой. Ну і трэцяе – гэта даць ясныя доказы таго, што Менск сапраўды ўдзельнічае ў гэтай аперацыі перакіду мігрантаў праз польскую мяжу. Тым часам 11 кастрычніка будзе месяц, як рэжым Лукашэнкі не дае ніякай інфармацыі пра Міколу Статкевіча. Палітык быў сярод 52 палітвязняў, якіх вызвалілі пасля перамоваў з амерыканцамі і везлі ў Літву. Спадар Мікола абраў не пераходзіць мяжу, вярнуўся ў Беларусь, і цяпер ягоныя родныя не маюць звестак, дзе ён. Звароты жонкі Міколы Статкевіча, спадарыні Марыны Адамовіч, сілавікі пакідаюць без адказу. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Бацька Марыі Калеснікавай упершыню за 2,5 года атрымаў ліст ад дачкі. У ім палізняволеная прыгадвае дзяцінства ды атмасферу ў сям'і. А таксама распавядае, што дапамагае ёй вытрываць зняволення. Цытата з ліста публікуе інстаграм-аккаунт Марыі Калеснікавай. Кожную раніцу гляжу ў ранішняе, а вечарам у зорнае неба. Успамінаю вас і ўсіх моцна-моцна ў думках абдымаю. І заўсёды адчуваю вашыя любоў і клопат, якія мяне абараняюць і надаюць упэўненасці, што мы вытрымаем усё. Час нашай сустрэчы няўмольна набліжаецца, і гэта будзе самы шчаслівы дзень. Марыю Калеснікаву прыгаварылі да 11 гадоў пазбаўлення волі паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Сярод іншага, яе абвінавацілі ў змове з мэтаю захопу ўлады ды закліках да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. Калеснікаву утрымліваюць у папраўчай калоніі нумар 4 ў Гомлі. Падчас знаходжання там жанчына перажыла аперацыю. Працяглы час палізняволеная заставалася без якой-кольвек сувязі з роднымі. Пры гэтым да сваякоў даходзілі навіны, якія вымушалі хвалявацца за жыццё і здароўе Марыі. У лістападзе мінулага года стала вядома, што Калеснікава сустрэлася з бацькам у турэбнай лякарні, аднак пасля яе зноў пазбавілі кантактаў са знешнім светам. Вяртанне, што можа абярнуцца пераследам. Святлана Ціханаўская і дэмакратычныя сілы чарговы раз нагадваюць беларусам, чаму перад паездкаю на радзіму важна сур'ёзна ўзважыць усе за і супраць. З іншага боку, улады ў Менску ўсё актыўней заклікаюць суайчыннікаў кідаць жыццё на чужыне ды вяртацца дадому праз адмысловую камісію на чале з генеральным пракурорам. Але ёсць і іншыя шляхі. Ірына Юр'ева працягне. Беларусь – небяспечная краіна для вяртання. Так пачала свой допіс у сацыяльнай сетцы X Святлана Ціханаўская. З 2020 года паводле палітычна матываваных крымінальных справаў былі асуджаныя мінімум 92 асобы, якія вярнуліся за мяжы. Сёння сама меней 40 з іх палітычныя вязні.
Публікацыя Святланы Ціханаўскай стала своеасаблівым адказам на інтэрв'ю намесніка генеральнага пракурора Беларусі Алексея Стука дзяржаўнаму тэлебачанню. Прадстаўнік ведомства распавёў, што ў дзяржаўную камісію вяртання за амаль 3 гады паступіла больш за 300 зваротаў ад грамадзянаў. Аднак фактычна разгледзелі толькі 70 з іх, і ўсяго 30 чалавек, са словаў Стука, вярнуліся ў Беларусь. Пры гэтым выехалі за мяжу пасля 2020 года з розных звестак ад 100 до 600 тысяч нашых суайчыннікаў. Гэта менш, чым 1/1000. Ну і гэта паказчык даверу беларусаў да рэжыму Лукашэнкі, да яго супрацоўнікаў. Камісію вяртання пад кіраўніцтвам генеральнага пракурора Андрэя Шведа стварылі ў пачатку 2023 года пасля нарады ў Лукашэнкі. Гэтая структура мае паведамляць чалавеку, які баіцца палітычнага пераследу на радзіме, ці ёсць да яго прэтэнзіі з боку ўладаў і ці можа ён вярнуцца ў Беларусь, не трапіўшы за краты. Надо четко определить, кто действительно пересмотрел свои взгляды и хочет спокойно жить, учиться, работать, а кто нет. Аднак нават станоўчая пастанова камісіі не гарантуе бяспекі на радзіме. Праваабаронцам з вясны вядомыя сама меней 3 выпадкі, калі пасля прыезду ў Беларусь, нягледзячы на нібы дамоўленасці, супраць людзей заводзілі крымінальныя справы. На гэтым фоне дзіўна выглядае чарговая хітрасць сілавікоў, пра якую стала вядома выданню Еўрарадыё. Следчыя абяцаюць беларусам за мяжою замяніць крымінальную адказнасць адміністратыўнай, калі чалавек паспее прыехаць да абвяшчэння ў вышук. Спасылаюцца пры гэтым на 86-ы крымінальны артыкул, а з гарантыяў прапануюць проста паверыць на слова. Магчымасць замены крыміналкі адміністрацыўкай, яна сапраўды ў крымінальным кодексе існуе, але яна не адносіцца да гэтых выпадкаў. І гэта падман, што тут можа быць такая падстава, як вяртанне на радзіму, бо закон такой падставы не утрымлівае. Што да камісіі вяртання, то з мінулага года Лукашенка сваім указам дазволіў разглядаць звароты ад беларусаў не толькі за мяжою, але і ўнутры краіны. Гэтак камісія дапусціла да працы ў галіне спорту 11 асобаў, паведаміў намеснік генпракурора. Большасць з іх – футбалісты. Ірына Юрова, Белсат. Незалежны фонд падтрымкі беларусаў «Байсол» гатовы падтрымаць жанчын, якія пацярпелі ад харасменту з боку былога працаўніка гэтай арганізацыі Андрэя Стрыжака. Цяпер фонд праз давераных асобаў спрабуе высветліць, якая менавіта дапамога патрэбная ахвярам. Пацярпелых заклікаюць напісаць наўпрост у фонд, ды абяцаюць знайсці найбольш бяспечны і далікатны спосаб зносінаў. Может, это будет психологическая помощь, может быть, нужна будет... то есть здесь мы с вами сейчас можем только гадать о том, что это может быть, но в любом случае мы готовы сейчас оценить любые запросы для того, чтобы подумать, как с ними дальше работать и как их удовлетворить, для того, чтобы вот уязвимая группа женщин, которые помимо всего еще и оказались в эмиграции, не осталась без помощи и без должного внимания. Раней камісія «Байсолу» зафіксавала 12 кейсаў харасменту з боку Андрэя Стрыжака, у тым ліку адпраўку непажаданых паведамленняў і злоўжывання службовым становішчам. У выніку ўнутранага расследавання Стрыжака пазбавілі кіраўнічых і прадстаўнічых функцыяў, але супрацы з ім не спынілі. Гэта выклікала хвалю незадаволенасці ў беларускай грамадзянскай супольнасці. Акрамя таго, «Байсол» выключылі з міжнароднага гуманітарнага фонду. На мінулым тыдні Стрыжак усё ж абвясціў, што сыходзіць з арганізацыі. Лаўрэатам Нобелеўскай прэміі ў галіне літаратуры стаў бугорскі пісьменнік Ласло Краснахаркаі. У прэс-рэлізе Нобелеўскага камітэту гаворыцца, што пісьменніка ўзнагародзілі за праніклівую і прароцкую творчасць, якая ў часы апакаліптычнага жаху пацвярджае сілу мастацтва. Краснахаркаі нарадзіўся ў 1954 годзе ў бугорскім мястэчку Дзюла. Свету ён вядомы як аўтар раманаў «Сатанінская танга» і «Меланхолія супраціву». Ягоныя творы, перакладзеныя на дзясяткі моваў і неаднаразова атрымлівалі міжнародныя ўзнагароды. У 2015 годзе пісьменнік стаў лаўрэатам міжнароднай букераўскай прэміі. Нобелеўскі камітэт адзначыў, што Краснахаркаі працягвае традыцыі Франца Кафкі і Томаса Бернгарда, спалучаючы абсурд, гратэск і ўсходнюю разважлівасць. Уручэнне ўсіх сёлетніх нобелеўскіх прэміяў адбудзецца 10 снежня, у дзень смерці Альфреда Нобеля. Наперадзе нас чакае яшчэ абвяшчэнне лаўрэатаў прэміяў міру і ў галіне эканомікі. І вяртаемся да падзеяў у Беларусі. У Менску уводзяць дыферэнцыяваную аплату за паркоўкі.
Гарадскія ўлады тлумачаць, мэта разгрузіць цэнтр і зрабіць выкарыстанне асабістага транспарту больш рацыянальным. Цяпер многія кіроўцы пакідаюць машыны ў цэнтры на ўвесь дзень, займаючы месцы і ствараючы заторы. Новая сістэма мусіць стымуляваць людзей выкарыстоўваць грамадскі транспарт або паркавацца далей ад бізнес-кварталаў. Цэнтральная частка Менску цяпер падзеленая на 3 парковачныя зоны. І ў залежнасці ад таго, у якой пакінулі свой аўтамабіль, будзе адрознівацца кошт за месца. Першая зона – самый центр. Верхний город, Троецкое предместье, улица Замковая. Это самая запатрабаваная и самая дорогая зона. Наступная жоўтая зона месціцца ў межах першага транспартнага кола. Третья, зеленая зона, будзе ў межах другога транспартнага кола. Яна будзе найтаннейшай. Гэта і ёсць элементы кіравання транспартным попытам. Аплаціць жа паркоўку можна любым зручным спосабам – карткай, праз мабільны тэлефон, сістэму АРИ, а таксама наяўнымі ў тэрміналах або касах. Правяраць своечасовасць аплаты будуць як адмысловыя кантралёры, гэтак і мабільныя комплексы. У тым ліку аўты, абсталяваныя камерамі з сістэму распазнавання нумароў. Акрамя таго, плануюць узмацніць кантроль і праз вулічныя камеры назірання. Тыя, хто не ўнёс сродкаў за паркоўку, атрымаюць на хатні адрас апавяшчэнне з патрабаваннем аплаты. Калі пасля гэтага грошы так і не паступяць, справу скіруюць у суд. Парушальніку пагражае штраф памерам 42 рублі. Аднак не на ўсіх вуліцах у вызначаных зонах будуць спаганяць плату за паркаванне. Там есть возможность и припарковаться, и не на платных парковках. Ну, может быть, их там не так много будет, этих уже оставшихся мест. Акрамя таго, у выходныя і святочныя дні большасць платных парковак будзе бясплатнаю. Таксама ўжо падрыхтаваны праект пастановы Менгарвыканкаму, які дазваляе стаяць на паркоўцы да 15 хвілінаў без аплаты. Для тых, хто рэгулярна карыстаецца паркоўкамі, прадугледжаныя абанементы, але запрацуюць яны пакуль толькі ў другой зоне. Як зазначыў дырэктар установы паркоўкі сталіцы, штомесяц з парковак у гарадскі бюджэт паступае 400 000 рублёў. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале, QR-код на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа на YouTube інструкцыя, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Привет. Вітаю. Ці давядзецца офісу Святланы Ціханаўскай з'ехаць з Літвы праз зніжэнне ўзроўню аховы? Якую ролю можа адыграць Ганна Канапацкая ў вызваленні Анджэя Пачобута ды наладжванні стасункаў паміж Менскам і Варшавай? А таксама, якія першыя крокі зробіць новы кіраўнік фонду «Байсол» Віталіюс Моцкус. Абмяркуем гэта ўсё у сённяшнім выданні. Я б яшчэ дакінуў бы апошні заклік Еўрапарламента уніфікаваць санкцыі з Беларусі і Расіі, але па ўсім па парадку ў студыі Белсат. Жывы эфір, студыя Белсат, Віталь Бабін, Алесь Залеўскі. Вітаем спадарства тых, хто далучыўся да нашага эфіру. Традыцыйна сёння пытаемся ў вас. А што пытаемся, Алесь? Мы пытаемся, як шаноўнае гаспадарства ацэньвае апошнія высілкі Ганны Канапацкай быць пасярэднікам у палітычным крызісе Беларусі, і не толькі, а і пасярэднікам, нават, як мы цяпер ведаем, паміж Польшчай і Беларусю, так, у дачыненнях. Як вы ацэньваеце, ці можна давяраць гэтым высілкам і падтрымліваць іх, так, не, ці часткова, калі ласка, галасуйце. Ну і агулам выказвайце, што вы пра гэта думаеце ў нашым чаце трансляцыі. А пытанка ананімная, чат трансляцыі не зусім, але толькі ваш аккаунт відаць, так што таксама досыць бяспечна. Як паведамлялі мы ў аб'ектыве, Ганна Канапацкая акурат вызвалася стаць даручніцай у справе вызвалення Анджэя Пачобута, што гэта такое не зусім да канца зразумела. Так ці інакш абмяркуем сёння з нашым экспертам. А цяпер першая тэма. Што ж стаіць за паніжэннем Літвою статусу аховы офісу Святланы Ціханаўскай у Вільні? Палітычны сігнал ці звычайная эканомія і пераразмеркаванне дзяржаўных сродкаў? Пракаментаваць гэтую рэзанансную пастанову ўладаў Літвы нашыя карэспандэнты папрасілі дэпутата літоўскага сейму Томаса Тамілінаса.
Мне здаецца, што калі нават гэтай некія выдаткі ёсць, але вельмі шмат і таксама Літва карыстае з гэтага, таму што у нас ёсць і статус Ціханаўскай, і магчымасці сустракацца з лідарамі света, і таму я бы так гэтыя грошы не лічыў зашмат, і это сапраўды мала параўнанню з тым, сколькі дае беларуская супольнасць у Літве, сколькі даюць тыя праекты, якія тут адбываюцца. Гэта лічбы з 2020 года можна ўжо пра 50 мільёнаў казаць, таму гэта сур'ёзныя лічбы, якія застаюцца ў нашым бюджэце праз падаткі, праз івенты розныя. Гэта дыскусія, она у прынцыпе назрэла, таму што наша грамадства ўвесь час пытае, хто плаціць грошы, за што яна жыве ў Літве. І трэба адказваць на гэта пытанне, таму што гэта не так проста. Не все ведаюць, там все гэтыя дэталі. Мы дакладна не ведалі все дэталі, што там, хто там за што плаціць і так далее. І таму зараз, калі гэта выходзіць у публічнасць, это добра. У прынцыпе, трэба проста вырашыць і паказаць грамадству, таму што тут все празрыста і все ясна. Гэта не рашэнне не супрацоўнічаць і неяк там папрасіць вы. Я бы хацеў, каб гэты офіс застаўся ў Літве, і проста трэба на нейкі іншы ўзровень перавесці гэтую супрацу, і каб было больш яснасці, каб наша грамадства было больш адукаванае на гэту тэму. Палітычны аглядальнік Віталій Цыганкоў у нашай студыі. Віталій, вітаем. Прывітанне. Ужо другі дзень абмяркоўваем гэтыя пытанні, звязаныя з офісам Святланы Ціханаўскай. Ці пасля змяншэння ўзроўню аховы дэмакратычнай лідаркі офісу давядзецца пераехаць? Бо сёння, напрыклад, сама Святлана Ціханаўская пракаментавала гэтую справу абсалютна спакойна, з усмешкай, заявіла, што яна працягвае сваю працу. Ну, калі казаць менавіта фармальна, я думаю, канешне, з'язджаць з Літвы не давядзецца, ну, вот на дадзены момант, на момант гэтага рашэння. Тут, калі пагаварыць, як мы спрабуем пры палітычным аналізе гаварыць больш глыбока, то два аспекты ёсць. Першае, ці будзе гэта рашэнне апошнім, менавіта сыходзячы з таго, якія тэндэнцыі, ну, скажам, калі не пануюць, то з'яўляюцца ў палітычным жыцці Літвы. Тэндэнцыі такія не самыя, можа быць, лепшыя да офісу Ціханаўскай, да падтрымкі дэмакратыі, да Беларусі, да стаўлення да Беларусі ў цэлым. А другая рэч, што гэта такі першы званочнік, і памятаю калісьці, адразу яшчэ на хвалі такой пазітыўнай, аптымістычнай 21 годзе я неяк в адной з перадач казаў, што аб'ектыўная рэч такая, што в прынцыпе, увага да дэмакратычных сілаў Беларусі ў 2021 годзе паступова будзе зніжацца, гэта рэч непазбежная. І то, што мы, скажем, все разам, в дадзеным выпадку мы кажам пра офіс Ціханаўскай, ён пратрымаўся і мае столькі міжнародных поспехаў за гэтыя 5 гадоў, гэта нават яны скокнулі вышэй галавы. Гэта вялікае дасягненне. І тое, што ўсё-такі нейкія працэсы будуць адбывацца і з пункту гледжання нейкіх, можа быць, узроўню прыёму, і з пункту гледжання выдзялення нейкіх сродкаў, і з пункту гледжання такіх чыста фармальных рашэнняў, як вот зараз Літвы, то гэтага можна чакаць, і, напэўна, не варта, скажем, вельмі уж перажываць з гэтай нагоды, як дастаткова аб'ектыўны працэс. Сама, дарэчы, Вільня, ці яна згубіць ад гэтага нешта, калі ўсё ж такі офісу давядзецца з'ехаць з Вільні, таму што сам, напрыклад, дэпутат літоўскага сейму Томас Тамеліна сказаў, што цяпер больш увагі надаецца Вільні як міжнароднай пляцоўцы, бо там існуе офіс Ціханаўскай, якая падтрымлівае вельмі шырокі спектр такіх міжнародных стасункаў з рознымі лідарамі дзяржаваў. Я паўтаруся, што, спадзяюся, з'ехаць не давядзецца, і гэта, конечно, было б ударам па гэтаму самому міжнароднаму, скажем так, і іміджу Літвы. Вось, калі б яны да этого допустили. Але яны вымушаны, ведаеце, неяк, так сказаць, балансаваць паміж тымі, умоўна скажем, папулісцкімі наскокамі некаторых літоўскіх палітычных сілаў, якія заяўляюць, што вось мы многа трацім, што яны там зэканомілі. Яны не сэканомілі этот мільён. Там реально матэрыяльная эканомія абсолютно мінімальная. Там весь мільён на всю ахову. Зараз большая частка этой аховы застанецца. Так вось, Віталь, тады чаму яны это робяць? Потому што ёсць агульны настрой, што мы занадта многа
кому-то дапамагаем. А то, что в Польше зараз агульный настрой до мигрантов, и некоторые, может быть, скажем мягко, не самые мудрые решения принимаются, якие не имеют великой практичной, скажем, такой силы, а просто вот на фоне, а давайте мы нечто зробим, как спынить миграцию, перешкодим там белорусам, украинцам отрывать громадянство и так далее. То бок это, ну, такая агульная политика, ну, скажем, есть в многих европейских краинах, популистская, я не сказал бы ее правой, там, те антимигрантской, але политики на ее повинны реагировать, и вот эта реакция, ну, по-моему, не самая такая досконалая на вот гэтую, ну, скажем, на гэтай дискуссии, на гэтую хвалю, якая есть в литовской политике. Так, только вот мы аккурат и цешиліся, что Тихановскому удалось вот за апошнія тыдні нават столькі сустрэчаў правесці, і Беларусь была на парадку дня. А тут як бы там не было, да, но нібыта працягваецца, але разом з тым все роўна статус паніжаецца, так, паглядзім, як это так адаб'ецца на сустрэчах, так і эфектыўнасці гэтых новых сустрэчаў. Я бы хацеў бы застацца ў Літве, ці нават і ў еўразвязе, і працягнуць гэтую тэму. Літаральна вось некалькі гадзінаў таму было рашэнне па Еўрапарламента, прыняў рэзалюцыю датычна таго, каб уніфікаваць санкцыі паміж Беларусю і Расею в один пакет нейкі, да, каб яны все былі аднолькавыя. Акурат супраць гэтага выступалі вельмі часта дэмакратычныя сілы, у тым ліку Светлана Тихановская, каб нас аддзялялі Беларусі ад Расеі, каб мы не сталіся паўнавартым саўдзельнікам вайны і з усімі адсюль наступствамі і тымі ж самымі ізаляцыйнымі, што беларусам там цяжка будзе і выехаць за мяжу і адкрыць рахунак нават, так? А як жыць, дык нагул невядома. Як ты ацэньваеш гэта? І я бы нават, я прачытаў тэкст, паспеў, і там збольшага фактура датычыць вось апошніх гэтых выпадкаў з Літвой звязаных. Это зонды, што заляталі ў гэтую краіну, ў вільнюскі аэрапорт быў зачынены. Я нават таму не выключаю, што Літва тут вялікую ролю, ну, літоўскія дэпутаты, скажем так, магчыма, і адыгралі ў гэтым. Вось што гэта значыць, чым пагражае ці рада Еўразвязу, да якой быў скіраваны эта рэзалюцыя, прыме ў такім выглядзе? Ну, па-першае, можна неяк іранічна адрэагаваць, што на рэзалюцыі Еўрапарламента мала хто звяртае ўвагу, тым ліку сама тая самая рада Еўразвязу, паколькі, ну, гэта парламент, гэта выканаўчы орган, і зусім няма ніяк аўтаматызму, што Еўрапарламент нешта заклікаў, а кіраўнікі еўрапейскіх дзяржаў пабеглі выконваць. Гэта першае. Па-другое, але тэндэнцыя, да, вось, ураўніваць Беларусь з Расіяй тое, што супраць чаго змагаецца дэмакратычная супольнасць, і заяўляе, што ёсць поспехі, што мы ўвесь час на розных перамовах там спрабуем аддзяліць, і нам запэўнілі, што беларусаў будзе іншае стаўленне, а тут бац, мы маем гэта рашэнне Еўрапарламента, дзе зліваюцца в адно. Но еўрапейскіх дэпутатаў можна зразумець. Яны сыходзяць у стаўленні да дзеянняў так званага афіцыйнага Менска, да беларускай афіцыйнай дзяржавы, якая там праз Беларусь ідуць дроны, все гэта вот пералічана. Да гэтага ніяк дэмакратычныя сілы, так сказать, не маюць дачынення. Яны рэагуюць на дзень афіцыйнай Беларусі. Яны не могуць рэагаваць. Калі в гэтай Беларусі будуць размешчаны там расійскія войскі, адтуль будзе пагроза да той же Літвы, да суседзяў Беларусі, то яны будуць рэагаваць на эту пагрозу, не гледзячы на все заявы хоць каго загодна з нас, Тихановскай і гэтак далей. Паколькі гэта будзе, ну, рабіць тая дзяржава, у якой ёсць армія, сіла в адрозненні ад тых жа дэмакратычных сілаў Тихановскай. Так што гэта, ну, мы не ведаем пакуль, што это рыхтуецца за пакет акцый, нідзе мы это не знайшлі канкрэтна, што это будзе. Але на фоне таго, што ўжо зараз што ёсць, то цяжка уявіць, каб гэта былі нейкія пакет акцый, который бы не закранул зноў нейкія жывыя інтарэсы жывых беларусаў. Зноў будзе пагаршэнне менавіта не для нейкага канкрэтнага завода там, который выпускае прадукцыю расійскую. Які і так знойдзе пракладкі, новую схему. Ну, можа быць, но не значит, што з гэтым не трэба змагацца. Але, ну, ёсць падазрэнне, ну, зноў-такі не ведаем, на агульны настрой, што гэта зноў будзе пагаршэнне нейкай сітуацыі з візамі, ці з магчымасцю выезда, ці з магчымасцю кантактаў для шэраговых беларусаў. Ну, это і ёсць хіба адна тэндэнцыя. Ты не бачыш у гэтым, што Літва, Брюссель, вось тая тэндэнцыя, якую таксама мы баяліся і палохалі эксперты ў тым жа 21 годзе, што калі не будзе поспехаў дэмакратычных сілаў, такіх відавочных, то будзе ўсё цяжэй, так, і утрымлівацца, і утрымліваць Беларусь павестак дня, і каб да нас інакш ставіліся, чым да тых жа расіянаў. Ну, гэта падымае зноў нашу гэтую вечную тэму пра санкцыі, якую в наших праграмах, такіх як «Двубой», шмат разоў абмяркоўвалі, калі размова пра тое, што
ну, санкцыі перашкаджаюць там нейкім звычайным беларусам, але ну, немагчыма іх здымаць на тыя рэчы, дзе Беларусь дапамагае вайне супраць Расіі. Гэта нереалістычна, і нават тыя, хто заклікае да адмены пэўных санкцыяў, не заклікае да адмены санкцыяў, звязаных з вайной, паколькі это значит дапамагаць Расіі. І калі некаторыя там беларускія сілы внутри беларускага палітычнага поля ну, заклікаюць зняць все санкцыі, то что это означает? Что вы вселяк хочаце дапамагаць Расіі ў вайне? Вось такая дылема, якой ну, нема лёгкага для всіх нас развязання, скажем мягко. Ну, это можа у нас дылема, а у еўрачыноўнікаў вось могуць быць канкрэтныя рашэнні, так? І ці будуць яны там да нас цяпер прыслухоўвацца, да Ціханаўскай? Ну, это так, рытарычна. Як ну, любых чыноўнікаў ёсць такая ну, дылема, што заўсёды прасцей рашыць фармальна, забараніць все для ўсіх, чым падыходзіць да кожнага канкрэтнага прыкладу. Гэта, на жаль, так працуе ну, урадавая сістэма ва ўсім свеце. Разам з тым, еўрапейскія чыноўнікі і у тым ліку ў размове з журналістамі падкрэсліваюць, што санкцыі не будуць пакуль паслабляцца, пакуль будуць невызваленыя закладнікі рэжыму. Сярод іх таксама ёсць Марыя Калеснікава, ад якой упершыню за 2,5 гады прапусцілі ліст да родных, да гаспадарства. Паслухаем, што Марыя напісала да свайго бацькі і сястры, і пазней вернемся, абмяркуем таксама пытанне палітычных зняволеных у нашай краіне. Кожную раніцу гляжу ў ранішняе, а вечарам у зорнае неба. Успамінаю вас і ўсіх моцна-моцна ў думках абдымаю. І заўсёды адчуваю вашыя любоў і клопат, якія мяне абараняюць і надаюць упэўненасці, што мы вытрымаем усё. Час нашай сустрэчы няўмольна набліжаецца, і гэта будзе самы шчаслівы дзень. Апошнія тыдні таксама пастаянна стаіць пытанне аб вызваленні журналіста палітзняволенага Анджэя Пачобута. І тут спадарня Ганна Канапацкая вызвалася стаць даручніцай у справе ягонага вызвалення. Можа быць, нават нейкіх умоўных перамоў паміж Менскам і Варшавай. Што ты на гэтай конт думаеш, наколькі гэты чалавек можа, в прынцыпе, выконваць такую функцыю і на чым будзе палягаць вось такая функцыя? Ну, Анджэй стаў такім сімвалам менавіта беларуска-польскіх адносінах. Фактычна, ну, польскія ўлады і канкрэтна заяўляюць пра некалькі рэчаў. Гэта Анджэй Пачобут, нагадаем нашым гледачам. Гэта каб беларускія ўлады ну, выдалі ці пакаралі тых людзей, мігрантаў, которые забілі польскага жаўнера памежнага. Ну, і яшчэ таксама вызваліць, который адносна недавно перад вучениями Захад. Джегош Гавел. Исполнить миграционный кризис. Польский, да, монах, который был захоплен нібыта за шпионаж, который не ведал на вот русской мовы, але неким чином. Ну, значит, вот такие достатково видовочные речи. Я вот тут хочу, ну, скажем, вот сам себе в этом сенсе не то, чтобы критиковать, а сказать, что, может быть, мой прогноз, который, может быть, дни два назад в нашем эфире я давал, что в отказ на открытие межи белорусские улады повинны предпринять, ну, повинны показать некую, скажем, в отказ лояльность, то мы гэтага не назіраем. Я казаў так, што калі гэтага не будзе, то гэта даволі моцны удар па пазіцыях Варшавы. Акажацца, што яны адкрылі мяжу ні за што. Пачобута не вызвалі, но, правда, я давал термин до 7 листопада, еще напереди, целый месяц, все может быть. Раз Канапацкая этим занялась, это может быть как раз приступка, что справа идет. Справа идет, да, и они уже, так сказать, показывают в информационном поле, что это есть. Польша дозволила одним звыклым белорусам, альбо полякам завозить с Беларуси цигареты и алкоголь, как это было ранее. Так, то, про что мы и казали, что я и казал, что почнется какой-то закулисный диалог, вот мы зараз бачим обмен некими, ну, дзеяниями, уже не просто словами, а дзеяниями, и, ну, так сказать, выпускаем Канапацкую, как это сказано в ведомом творе, запускаем Скумбриевича, вот запускаем Канапацкую, это значит, что, значит, звертаем увагу на эту справу, и, коли что, можно все на ее скинуть, она такая вот безбашенная, вот она гэтым и зоймется. Вот, любым выпадку, сапраўды, нешта адбываецца, и, ну, хотелось бы думать, но, во всяком разе, логично было б, а тут еще вы, может, не сказали, по-моему, в новинах, что польский бок так само зноў, ну, не то, что погрожае, но намекае, что зноў может закрыть межу, паколькі гэты мігранtsкі кризис не зменшился за апошнія тыдні. Вось. І вось гэты вот ідуць рычагі ціску адны на других, вось, але часам гэты ціск показывае не то, что все пошло в раздрызг, ушчэнт завалилось, а наоборот, он показывае, что на самой справе-то процессы нейкія ідуць, просто бакі вылучаюць
выкладаюць свае так званыя козыры, з рукава дастаюць, паказваючы, што іх яшчэ нешта ў гэтым рукаве ёсць. Вось. І гэта як мінімум паказвае, што рэальна нейкая закулісная таргі ідуць, закулісны гандаль ідзе. І, хацелось бы все-таки, што я не буду себе крытыкаваць, а той свой прогноз, который я казал, может быть, пару тыдняў назад, што пачобаты павінны вызваліць хаця б да 7 лістапада, ён спраўдзіцца. Віталь, а хацеў бы я прапанаваць трошку больш прыгледзецца да асобы менавіта Ганны Канапацкай, бо яна, мы ведаем так і яе бэкграунд палітычны і спробу быць кандыдатам на папярэднім гэтым выбарчым мерапрыемстве ў Беларусі ў студзені гэтага года. Она была, фармальна кажучы. Так, але цяпер мы бачым ужо не толькі яе спробы, але канкрэтна ўжо яе дзеянні як пасярэднік не толькі паміж дэмакратычнымі сіламі і рэжымам, так это назовем, так, але і паміж вось Польшчай і Беларусю, і пры этом вывучае яна вельмі карысныя для нашай краіны і прапановы, так, і тэзісы. Якія? Датычна таго, што павінна, што палізняволеныя, па-першае, павінны быць, это дакладна, так, што ізаляцыю зняць, так, але захоўвае пры этом вельмі жорсткую крытыку датычна вярхушкі актуальных дэмакратычных сіл, так і лідараў. Вось, это варта прызнаць. А таксама асобных журналістаў тэлеканал Белсат она называе маскоўскай агентурай вельмі часта, да і в прынцыпе і іншых сваіх апанентаў. І мы пытаемся у нашых гледачоў, нашай аўдыторыі, пазіцыя Канапацкай быць пасярэднікам у палітычным крызісе вартая падтрымка. І ведаеш, што кожны чацвёрты адказаў, што часткова, але варта. І 16% кажа, што так. І бальшыня, 60%, лічыць, што не варта гэтай падтрымкі. Што ты думаеш, ці варта падтрымліваць Ганну Канапацкую ў тых рэчах, которые она сапраўды, у якіх мы ўсе зацікаўлены? Даволі пытанне абстрактнае, што значыць варта падтрымліваць яе? Змяншэнне рэпрэсій. Як мы можам, ці хто-то можа яе падтрымаць? Яна ясна выконвае пэўную ролю, которую, рызыкну сказаць, мала самастойная, которая ей аддаецца афіцыйным Менскам, аддаецца і ўлады. Наколькі она, так сказаць, таленавіта зможа выконваць, гэта ад яе залежыць, она чалавек спецыфічны, і сапраўды трэба аддаць належнае, она крытыкавала Тихановская выбарыка яшчэ ў 2020 годзе. У нас на Белсаце была такая праграма з усімі патэнцыйнымі кандыдатамі в прэзідэнты ў 2020 годзе. Она тады ўжо свае нейкія такія славутыя словы казала, напрыклад, пра бабарыку, яму нельга давяряць суверэнітэт, вось, і ў гэтым сэнсе такую нішу она займае даўно. Вось. Так што, калі ўлада штосьці вырашае, што ёй самой, як такой дыктатарскай уладзе, маўляў, рабіць не хочацца, альбо ніхто не поверыць, то яна знаходзіць такую Канапацкую, которая павінна гэта рабіць. Галоўны вынік, калі дзеянні Канапацкай прывядуць да нейкіх вот этих рэчаў, вызвалення палітвязняў, то нехай сабе, да, хоць чорт, как казаў Черчилль, я, калі, так сказаць, нападзе Нямецчына на пекла, я буду на баку д'ябла, вось. Так што і тут, у дадзеным выпадку, калі гэта прывядзе да нейкіх станоўчых вынікаў, то хай хоць Канапацкая, хоць Воскресенскі, хоць хто гэтыя вынікі зробіць. Разам з тым, яшчэ на одну тэму хацеў бы звярнуць нашу увагу. Лукашенко паляцеў у Таджыкістан, і сёння яго там сустракалі ў аэрапорце таджыцкія дзеткі, якія віталі яго па-беларуску. Давайте паглядзім вось гэтае кароткае відэа і абмяркуем. Ваше превосходительство, сердечно запрашиваем в гостиный Таджикистан. Хуш омадед. Спасибо. Не ведаю, чым тут можа пахваліцца прэсавая служба Александра Лукашэнкі. Ад самай раніцы пішуць, што ён, цытата, зачэкініўся ў Душанбе, фатаграфуюць нейкія кветачкі, распавядаюць, якая класная там цёплае надвор'е. Апісанне турызма такого. Так. Зачэкініўся, з'еў што-небудзь там, купіў, можа быць, сувенір, такі турыст. Так, я уяўляю, как Тихановская выклала такі пост, колькі патрымала хейту, што мы тут пакуль... Гэта, можа, нічого не хвалю, ні прэс-службу, ні его.
Слухай, ну навошта это ўсё? Вось саміт СНД нейкі там будзе адбывацца. Каму гэта цікава? Вот нам это цікава ўвогуле, што ён туды паехаў? Ну, сочым за дзеяннямі гэтай асобы, можа быць, занадта многа сочым, але ну, як журналісты. Да. Але, ну, да, СНД гэта такой уже клуб, который, як шагрэневая скура, зменшаецца з кожным годам. Клуб кіраўнікоў былых рэспублік Советского Союза, их все меньше и меньше, уже там Армения выпала, поступало все отпадают, и памятаю, ведаеце, калі в 91-м, ну, пасля путча развалился СССР, и казали, что вот только згодна на новый союзный договор Беларусь, Россия и 5 среднеазиатских республик, то придумали 2 ушанки и 5 тюбетеек. Вот зараз СНД это засталось реальные гэтые 2 ушанки и 5 тюбетеек. Беларусь, Россия и среднеазиатские краины. Вот. И, ну, сустрэцца, паговорить, гэта ж ніякого уже практычнага значения СНД не мае, бо, ну, это абсолютно не іронія, а констатація палітычнага аналітыка, паколькі маюць значэнне нейкія іншыя структуры, саюзныя дзяржавы, Беларусі і Расія, мае значэнне ШОС, куды все гэтыя вступілі. Да, Евразэс, гэта реально там дзейнічаюць нейкія, ну, абсолютно там эканамічныя іншыя стымулы, там адсутнасць там бар'ераў і так далей, Евразэс, ці там ШОС, палітычныя эканамічныя стымулы, а СНД жывыя па інерцыі, вось дзе, ну, реально престарелые кіраўнікі большасці гэтых краінаў, которые яшчэ сапраўды могуць вспоминать свое советское мінулае. Тот же Таджикистан, вось кажуць, Лукашенко рекордсмен. Там Рахмон рекордсмен все-таки. Ён з 92-го де-факто кіруе Таджикистаном. Так что это один и может человек, которого может сказать Лукашенко, что я, так сказать, твой старейший брат в палітычным сэнсе. Ну вось і што ён ему скажа, як дапаможа у цяперашняй сітуацыі Таджикистан? Да ніяк, ситуации вельмі розныя в разных краінах, там нема такого опыта. Один есть опыт, который Лукашенко реально боится, это опыт Казахстана, калі вось Назарбаев зрабіў себе вот гэтую самую, скажем, поступовую перадачу улады, и Лукашенко, может быть, до этого, ну, не скілялся, но задумывался. Але як убачыш, што адбылося там, калі уже новый прэзідэнт Такаев в свой час лічылася, што ён будзе лялькай Назарбаева, старого прэзідэнта, які бацька нацыі, там і все былі, ведаеце, аэропорты, гарады в яго гонар названы. А ён в свой час стрепенулся, просто зрабіў де-факто такі переворот, стаў, скажем, реальным кіраўніком дзяржавы, а гэтага Назарбаева отправил в такую почесную, можно сказать, ссылку. Отхилил от политики, и все его семейство там зараз переследуется де-факто юридично за всякие, ну, грехов там хапая, не меньше, чем у Лукашенко. Так что Лукашенко поглядел на это, ой, не, я буду сидеть до упора, покуль, так сказать, не смогу встать. И это вот адзінае, чым сярэднеазіацкі прыклад можа быць карысны для яго. Сапраўды. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў у нашай студыі. Цяпер, спадарства, час на агляд рэгіянальных навінаў, які мы падрыхтавалі для вас разам з выданнем «Багамедыя». Ну і пачнем ад халоднае восеньскае надвор'е набірае моц, а ў некаторых дамах усё яшчэ назіраюцца праблемы з падачай цяпла. У Барысаве жыхары аднаго з дамоў на вуліцы Нармандыя-Нёман спрабавалі самастойна вырашыць праблему запаветранасці батарэю, маю на ўвазе. Яны папросту ўзялі шлангі, вывелі іх праз вокны на двор і выліваюць гэтым чынам ваду. Карыстальнікі тык-току метадаў барысаўцаў хутчэй не ацанілі, некаторыя нават дзяліліся асабістым негатыўным досведам гэткай самадзейнасці. Вот так спускают воду с Панормандия Ньюман 3, с 5-го этажа. Видите, вода льется как. Вчера сказал так делать. Вот. Кто сказал? Саша сказал так делать вчера. Это сказали сантехники так развоздушивать. И люди так развоздушивают. Посмотрите, что творится. Бред! Бред! Чудо! Ужас, Саша вчера соседка мне позвонила и сказала. Саша сказал, купи шланг и на улицу вы... Дожились. Это же У4. Тым часам у Беларусі шырыцца практыка, калі санітарныя службы шукаюць сабе працу ў тык-току. Так здарылася і з ролікам, знятым у гандлёвым цэнтры Грын-Сіці на вуліцы Прытыцкага ў Менску. За некалькі дзён пост сабраў амаль 3
мільёны праглядаў. На відэа працаўніца кавярні Мэт-Ты перакладае тапіёку ці крахмальныя шарыкі з ракавіны ў рабочую ёмістасць, з якой звычайна гэтыя шарыкі трапляюць у гатовыя чайныя напоі бабл-ты ці бабл-ці. У каментарах разгарэліся спрэчкі. Адныя упэўненыя, што працаўніца парушыла санітарныя нормы, іншыя настойваюць, што дзяўчына ні ў чым не вінавата, яна проста чысціла зліў, а тапіёку ў выніку выкінула. Гэтай жа версіі прытрымліваліся і уладальнікі кавярні, якія таксама адказалі ў каментарах да роліку. На рэзананснае відэа адрэагавалі ў цэнтры гігіены і эпідэміялогіі Фрунзенскага раёну сталіцы. У аб'ект грамадскага харчавання адправілі інспекцыю, якая выявіла парушэнні збору харчовых адкідаў і распачала адміністратыўны працэс. Яшчэ адна тэма. Рэканструкцыя Любчанскага замку, ці Любчанскага, правільна, замку каля Наваградку ўсё больш нагадвае самабут. Актывісты заўважылі істотную розніцу паміж паказаным планам працаў і тымі збудаваннямі, што ўжо з'явіліся на тэрыторыі былой сядзібы радзівілаў. Так, паўночную і ўсходнюю сцены планавалі зрабіць паўпразрыстымі, жалюзійнымі, каб не разбураць візуальнай сувязі палацу з прыродным ландшафтам далінаю Нёмну. Фактычна ж іх узводзяць з металічнага каркасу і бярвёнаў. Шмат недапасаванняў у вышыні і недакладнасцяў у дэталях. Актывісты звярнуліся ў Міністэрства культуры, дзе ім адказалі, што першая частка рэканструкцыі замку прайшла паводле зацверджанага праекту, а вось узвядзенне сцяны і вежы з боку Нёмну нават не падавалася на разгляд ведомства. Цяпер актывісты занепакоеныя, што новыя збудаванні, нягледзячы на парушэнні, будуць зацверджаныя Мінкультам постфактум. Яшчэ дзякуем Богу, што яшчэ засталіся актывісты, якія за гэтым сочаць у Беларусі. Фонд «Байсол» паабяцаў аказаць падтрыманне пацярпелым ад харасменту з боку Андрэя Стрыжака. Фонд заклікае пацярпелых звяртацца да іх, каб знайсці найбольш бяспечны спосаб зносінаў і дапамогі. Пра тое, якую менавіта дапамогу і за кошт якіх сродкаў плануюць аказваць тым, хто атрымліваў ад ужо былога кіраўніка «Байсолу» фота сексуалізаванага характару, мы распыталі прадстаўніцу фонду. Байсол, в принципе, как организация, которая адаптируется уже 5 лет ко всем вызовам, сейчас мы получили новый вызов. Для того, чтобы понять, как с этим работать, нам нужно поработать с целевой аудиторией. Нам нужно понять, какой может быть, какой есть запрос. Не всегда все запросы о помощи, они заканчиваются на каких-то финансовых выплатах и так далее. Возможно, это мы будем привлекать каких-то партнеров из инициатив, белорусских или не белорусских, да, для того, чтобы там, может, это будет психологическая помощь, может быть, нужна будет, то есть здесь мы с вами сейчас можем только гадать о том, что это может быть. Но в любом случае мы готовы сейчас оценить любые запросы для того, чтобы подумать, как с ними дальше работать и как их удовлетворить, для того, чтобы вот уязвимая группа женщин, которые помимо всего еще и оказались в эмиграции, не осталась без помощи и без должного внимания. Хочу уточнить, что Байсол никогда не собирался и не будет брать точно никаких средств с уже работающих направлений, то есть это никак не скажется на работе там оказания помощи политическим заключенным или эвакуации. Нет, такого не будет. Поэтому это уже внутренний вопрос, какие мы получим запросы и где мы будем искать на это ресурсы. Может быть, это будет для нас еще одним вызовом, если понадобится что-то, что мы не сможем закрыть ни с какой партнерской помощью. Ужо зараз з намі на сувязі Віталіюс Моцкус, кіраўнік фонду «Байсол». Спадар Віталіюс, вітаем вас, добры вечар. Дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечар. Чаму, уласна, вырашылі дапамагчы тым жанчынам, якія пацярпелі ад гэтага харасменту з боку Андрэя Стрыжака? Чаму фонд «Байсол» вырашыў ўсё ж такі аказваць такую дапамогу? Во-первых, это само собой разумеется, это как-то натурально, наверное. И с другой стороны, Байсол также берет все-таки ответственность за то, что происходит в его рамках, с его коллективом. И поэтому, наверное, такой человеческий погляд, человеческий взгляд на эту такую ситуацию очень серьезную. Притом
редко случающуюся. Это не каждый день так бывает. Может быть, поэтому какая-то реакция такая, казалось бы, со стороны мы, может быть, какие-то там растерянные или что, нужно найти какие-то решения. Но все-таки по-человечески это, я считаю, нормально, справедливо. Як зараз, ось, калі мы з вами размаўляем, ужо чыталі ваше інтэрв'ю, якое публікавала выданне «Наша Ніва», тым не менш, з аднаго боку, віншуем вас з прызначэннем на гэтую пасаду, з іншага маем пытанне, як вы патрапілі ў Байсол, хто вас туды запрасіў, чаму вас выбралі? Ну, тут, наверное, не столько вопрос ко мне, я только могу каким-то таким общим направлением ответить. Первое, что я в Байсол попал не на эту посаду, да, я был взят как директор для определенной работы с документами, и моя работа, она была такая, наверное, не столько публичная для белорусской общественности, а больше связана с литовскими институциями разными и, конечно, упорядкованием документов. Но потом, когда вот произошла эта история, ну, с одной стороны, спасибо всем, кто приложился за доверие. Я, когда была предложена моя фамилия, естественно, устранился даже и от обсуждений, и даже присутствия себя в круге этого обсуждения, ну, чтобы не было так, знаете, и других не ограничивать, наверное, обсуждать и рассуждать, насколько я там приемлем для организации. И с другой стороны, что я понимаю, что я не белорус, я литовец, я каким-то образом связанный, да, с Белоруссией, и пришел в Байсол, ну, делать определенную, очень ограниченную такую работу. Но вот как-то вышло, что такое доверие мне предъявлено, и я, работая в Байсоле, уже сам считаю себя таким, ну, наверное, не внешне уже, а изнутри смотрю Байсола, поэтому если я могу чем-то послужить, если я могу что-то сделать для организации, особенно в такой трудный момент, ну и буду делать, сколько хватит силы, сколько будет возможностей, потребностей. Спадар Віталіус, безумоўна, так, это цяжкі момант. Зрэшты, і Байсол фонд паўстаў па прычыне цяжкога моманта гістарычнага ў Беларусі, у тым ліку, каб дапамагаць рэпрэсаваным беларусам. Як гэты скандал, гэтая гісторыя з Андрэем Стрыжаком, як адбілася, мы уяўляем больш-менш на міжнароднай рэпутацыі Байсола, бо ён быў выключаны, так, з міжнароднага гуманітарнага, так, сеткі фондаў. Вось, а як это, магчыма, адбілася на вашай працы з аўдыторыяй унутры Беларусі, з тымі, хто пацярпеў, ну, з вашай асноўнай мэтавай аўдыторыі? Это першае пытанне адразу. А другое пытанне таксама пра цяжкія ўмовы, якія цяпер у пэўным сэнсе для беларусаў створаныя ў Літве, так, і вот мы сёння абмяркоўвалі гісторыю з паніжэннем статуса офіса Святланы Ціханаўскай, так, ёсць там іншыя непаразуменні паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і палітычным кіраўніцтвам Літвы. Ці гэта таксама не адбіваецца на працы Байсола, то бок вот унутры Беларусі і ў Літве цяпер? Ну, первое, конечно, что касается работы в связи и, наверное, во время вот этой истории неприятной, скандала даже, конечно, хотелось бы все делать, и команда все делает, чтобы наша работа, такая ежедневная помощь пострадавшим, помощь тем, кто обращается к нам, она не прекратилась, насколько возможно. Да, от нас сейчас отошли, отвернулись некоторые, вот как вы упомянули, международные организации, но что поделаешь, нужно будет, естественно, работать, может быть, в других, ну, более или менее масштабах. Надо все это еще осознать, все это еще анализировать, обсуждать. Как я говорил, не каждый день случаются такие, и очень хорошо, что не каждый день такие истории, потому, может быть, мы немножко так выглядим и растерянно, и ищем какие-то выходы.
Вот. Но все-таки все делаем, чтобы работа шла и наша миссия шла дальше. Что касается вот какого-то отношения в Литве там, к белорусам и с Тихановской связано, ну, я здесь нахожусь, в Байсоле, и, наверное, и в вашем эфире, как теперь представитель фонда Байсола, и в данном случае благотворительный фонд по законам Литвы не может участвовать в политической деятельности и даже через третьих лиц, не только напрямую. Потому я тоже не являюсь политическим деятелем и в данном случае обязан и должен воздержаться от каких-то там оценок и так далее. Это не наша миссия. Мы помогаем людям, которые очутились в беде, и команда, как мы говорили уже и раньше, что Байсол не есть организация одного человека, это уже сформировалась команда, и все делаем даже в таких тяжких условиях, чтобы та помощь продолжалась. Жаль, что, может, она будет в меньших объемах и размерах, но жизнь покажет, все-таки нужно сориентироваться, собраться и даже делая какие-то шаги вперед, какую-то даже, может быть, в каком-то смысле реорганизацию фонда, чтобы и в будущем такие разработаны были алгоритмы, чтобы не повторилось или, по крайней мере, сразу определилось, как нам действовать. Поэтому мы сейчас работаем над уставом, над управлением Байсола. Но, как я еще раз повторю, самое главное, что те, кто к нам обращаются, я очень хотел бы, чтобы даже, насколько это возможно, не почувствовали ничего в плане получения помощи і паддержкі. Спадар Віталіюс, напэўна, яшчэ, магчыма, некаторыя нашы гледачы мала ведаюць вас як публічную фігуру, бо вы самі сказалі, што вы знаходзіліся ў непублічнай сферы. Тым не менш, ёсць факт таго, што вы з'яўляецеся святаром праваслаўнай царквы, і ёсць, в прынцыпе, таксама меркаванне, ці гэтая пасада, ваша прыналежнасць да гэтай царквы можа нейкім чынам уплываць негатыўна на тую частку работы і тую пасаду, якую вы будете займаць у фондзе Байсол, бо ёсць негатыўныя таксама рэакцыі у тым жа інтэрв'ю, дакладней у каментарах пад інтэрв'ю, якое публікавала выданне наша Ніва, бо часамі праваслаўную царкву вельмі часта звязваюць менавіта з Крамлём, з нейкімі спецслужбамі. Што вы маглі на гэты конт сказаць? Ведаем дакладна вашу пазіцыю наконт вайны ва ўкраіне. Тут усё добра. Я начну, наверное, с второй части или там с конца вашего вопроса. Я являюсь священником Константинопольского патриархата в Литве, поэтому никакой там с Кремлем или какими-то институциями России или современной Белоруссии связи нету и пока не может быть. Но что еще важнее подчеркнуть, моя работа или даже мое служение в Байсоле никак не связано с моим церковным служением. Я в Байсоле не являюсь делегированным церковью, не представителем церкви. Это абсолютно для меня четко разграниченные служения. Каждый из них имеет свою миссию, но я, как видите, и с вами разговариваю здесь в светской одежде, а не священнической. И в работе, и в нашем общении с командой мы общаемся абсолютно не по церковным каким-то там правилам и традициям, а по работе, то, что связано именно с спецификой и миссией светской благотворительной организации. Это четко надо разграничить. Во-первых, это у меня разграничено, и я очень надеюсь и хочу, чтобы и
зрители или читатели, кто вообще узнают об этом фонде, также это очень четко разграничивали. Спадар Віталіус, вялікі дзякуй вам за вашу пазіцыю, за гэтую размову і, канешне, зычым поспехаў вам у фондзе Байсол. Спадарства, нагадаем, што Віталіус Москус, кіраўнік фонду Байсол, быў з намі на відэасувязі. Яшчэ, я думаю, варта узгадаць тэму, якую мы сёння абмяркоўвалі з Віталём Цыганковым. Пазіцыя спадара Неканападскай — быць пасярэднікам у палітычным крызісе. Ці яна вартая падтрымкі? Вашыя галасы размеркаваліся наступным чынам. Бальшыня кажа, што не, 61%, але кожны чацвёрты кажа, што часткова вартая падтрымкі. І 14% выступаюць за тое, каб спадар Неканападская была такім пасярэднікам. Ну, а мы дзякуем вам за ўдзел у нашым апытанні, а таксама за тое, што глядзелі наш эфір. Дзякуем за ўвагу, каментару, за лайкі. Для вас працавалі Віталь Бабін, Алесь Залеўскі. Да хуткай сустрэчы пакуль.